Добрый день, шановное господарство, с вами Наталья Сліж. Значит, вы на канале Астрология, История и Рок-н-ролл, або на ТикТоку Астромах. І сёння я бы хотела паразмаўляць пра каралеўскі замак, які знаходзіцца ў Варшаве. І ён непасрэдна мае дачыненне да розных краін, бо гэта стала сталіцай Рэчы Паспалітай і рэзідэнцыі каралёў і вялікіх князёў літоўскіх. Як вядома з гісторыі, гэты замак значна пацярпеў падчас другой сусветнай вайны. Фашысты яго проста мэтанакіравана знішчылі, як і цэнтр горада. Ад яго засталося толькі 2%. Практычна сцены. Унутранае ўбранне было рэканструіравана, і я магу сказаць, што гэта зроблена вельмі добра, вельмі густоўна, вельмі прыгожа. І ўсё роўна, нават калі гэта сучасная выгляд, ёсць сэнс гэта пабачыць, таму што з 18 стагоддзя захавалася вельмі шмат інвентароў, ілюстрацый, і майстры сапраўды зрабілі максімальна магчымае ў тых умовах, каб зрабіць гэтую рэканструкцыю. Акрамя таго, варта пабачыць і экспазіцыі. Перыядычна тут бываюць розныя рэчы, напрыклад, з калекцыі Жыгімонта Аўгуста, вот зараз выстаўляецца розныя прадметы. Ну і таксама ва ўнутраным убранні дамінуе ў большасці 18 стагоддзя і вельмі добра прадстаўленыя рэчы, якія былі побач са Станіславам Аўгустам Панятоўскім. І калі праходзіць праз усе гэтыя залы, то і цікавая тронная зала, і кабінеты, і рэчы, напрыклад, карціны, якія адносяцца да Варшавы 18 стагоддзя. У маім відэо я змяшчаю некаторыя экспанаты, проста каб у вас было гэта ўяўленне, можа хто быў, хто не быў, але таксама найлепш прайсціся і на ўласныя вочы пабачыць, як гэта выглядае. Тым больш, што перыядычна экспазіцыя змяняецца. Акрамя таго, з'яўляюцца яшчэ часовыя выставы і, напрыклад, прывозяць карціны еўрапейскіх майстраў. На сённяшні дзень там экспаніруецца розны посуд, які паходзіць з калекцыі Аўгуста II, Аўгуста III. Таксама цікава паглядзіце на такія маленечкі, такія далікатныя, у кветачкі. Усе гэтыя рэчы вельмі захапляльныя. Ну і яшчэ вартая ўвагі гэта зала Матэйкі. І ў зале Матэйкі змешчаны яго вельмі і вельмі вядомыя карціны, як Стэфан Баторый пад Псковам, як падпісаннем Канстытуцыі 1 мая. Яны вялікія, такія аб'ёмныя, і гэта якраз спецыфіка 19 стагоддзя, калі мастакі вяртаюцца да гістарычнай тэматыкі. І Ян Матэйка адзін з найлепшых быў у гэты перыяд. Яшчэ яго творы экспануюцца ў музеі нарадовым, нацыянальны музей, там іх можна паглядзець. Ну і да таго ёсць прыемная рэч, што ў сераду можна каралеўскі замак адведаць бескаштоўна. Дзякую за ўвагу.